Зноўку ўсіх вітаю на маім канале. Зноўку ўсім добры дзень. З вами зноўку я, Мікіта. І сёння будзе троху такі незвычайны выпуск, такое незвычайнае відэо. Бо я хочу не проста сёння нешта вам паказаць, але яшчэ і зрабіць такі невялікі, але важны актуальны зварот. Зараз у вясеннюю гэтую пару. Прашу вас, людзі, не паліце траву. Ніколі так не рабіце. Я ўжо 28 год жыву на гэтай зямлі. І штовясну я назіраю одну і тую ж карціну, як нехта паліць траву. Прашу вас, людзі, ніколі так не рабіце. Па-першае, гэта вельмі небяспечна. Вы можаце пацярпець самі. Таксама можаце ўчыніць вялікі пажар, бо тут за гэтым полем адразу пачынаецца лес, за гэтым лесам прыватны сектар. Там драўляныя хаты могуць пагібнуць, могуць пацярпець людзі, можа пацярпець маёмасць таксама. І яшчэ вось гэтыя дзеянні вельмі шкодзяць местнай экасістэме. Усё ж такі тут жывуць розныя і смаўжы, і хрушчы, і насякомыя, і мышы. Для іх гэта ўсё таксама вельмі небяспечна, яны таксама могуць загінуць. Таму ўсіх прашу, ніколі так не рабіце, ніколі не паліце траву. Так, сістэма патроху так аднаўляецца, ўжо ёсць зялёныя травінкі, але іх мала. Зямля чорная, і нават дагэтуль праз некалькі тыдняў яна ўсё роўна так пахне чысцем такім гарэлым. Таму прашу, не паліце траву.